калі б мяне папрасілі, падзялілася б. Салют, Янка! Прывітанне, сябры! Ой. А ты чаго хнычаш? Такі вечар сёння. Добры, а салодкі. А чаму салодкі? Таму што я знайшоў некалькі нячыйных цукерак і з'еў іх. Як мне смачна было. І дзе ты іх, Топачка, знайшоў? Ну там, на кухні, на высокай палічцы. Але я на табурэтку залез і дастаў. Якія кемлівыя лоўкі, а? Дык вось хто мае цукерачкі з'еў, а ніводнай мне не пакінуў. Эх, Топа, Топа. Ой, дык я ж не ведаў, што яны твае. Ну, на іх жа напісана не было. Ой, неяк няёмка атрымалася. О, прыдумаў! Яна, Яначка, не плач. Зараз мы ўсё выправім. І як ты плануеш усё выправіць? У цябе ж няма больш цукерак. Ну, цукерак сапраўды няма, але фантазія ёсць. Ты ж прызнаная фантазёрка, так? Так, калі мы з сяброўкамі гуляем, я лепш за ўсіх працяг казак прыдумваю. Ведаеш, ёсць такая гульня. Калі знаёмыя казкі трэба не проста пераказаць, а прыдумаць, як яны маглі б скончыцца па-іншаму. Цудоўна! Вось зараз мы гэта і праверым. А пры чым тут гульня да маіх цукерачак, якія ты з'еў? А пры тым, што ты зараз сядай утульненька, уключай фантазію і уяўляй, што гэтыя цукеркі ты з'ела. І табе зараз смачненька, салодзенька. Ну, зараз паспрабую. Ну? А яны якія былі, гэтыя цукерачкі? Шакаладныя? Да, шакаладныя. Добра. Уявіла. Ну што, смачна табе? Ну, можа, і смачна? Ну вот, і атрымалася. З дапамогай фантазіі можна ўсё уявіць. Добры вечар, сябры мае. Прывітанне, Яначка, прывітанне, Топачка. А што ў вас за салодкае свята, цукерачкі ядзіце? Не, цукерачкі гэтыя Топа даўно з'еў, а я зараз уяўляю, што салодка і смачна мне. А, зразумела. У Яначкі такая добрая фантазія, яна больш на мяне не крыўдзіцца. Так, Яначка? Ой, Топа, які ты хітрун. Я не хітрун ніколечкі, я проста кемлівы мядзведзік. А, давай зараз твае здольнасці праверым. Ты ж не горшы за Яну фантазёр. О, ніколькі не горшы, нават лепшы. Выдатна! Мы з Яначкай будзем ласавацца садавіной. Ты не супраць, Яначка? Ці ты уяўнымі цукеркамі апетыт перабіла? Не, феечка, я з задавальненнем зараз чым-небудзь сапраўдным пачаставалася. Добра. Вось, частуйся, калі ласка. Дзякую. А я таксама хачу чаго-небудзь з гэтай талеркі з'есці. А ты, Топачка, уяўляй, што ласаешся салодзенькай садавіной. Ну, фантазію, падключай, падключай. У цябе, Яначка, смачны салодкі яблычак. Ой, дзякую. А табе, Топачка, фантазійны. Вось думай, як ты яго ясі. Дзякуй за пачастунак. Так, уключаю фантазію. А ты куды? Я ж не паспеў цябе з'есці. Ну, што, Топачка, смачны яблык? О, ну, даволі смачны, але б я яшчэ адзін з'еў. Ды калі ласка, колькі хочаш, столькі і уяўляй. І не толькі яблыкаў. Так, а калі наўяўляўся, бяжы чысціць зубкі і класціся спаць. Як гэта спаць? А мульцік? А ты лічы, што ты яго паглядзеў. Самы цікавы, самы лепшы. Яначка, феечка, ну прабачце, я ўсё зразумеў. І што ты зразумеў? Ну, Па-першае, што чужыя цукеркі без дазволу браць нельга. І ўвогуле чужыя рэчы, гэта так. А па-другое, што адной фантазіяй сыты не будзь. І гэта так. А галоўнае? Ой, што не трэба хітрыць. Правільна, бо ты моцна крыўдзіш таго, каго хочаш перахітрыць. А калі сябра, дык зусім дрэнна. А яшчэ потым вельмі сорамна. Ты б не хацеў, каб цябе нехта перахітрыў, праўда? Не-а, Ну вось не рабі так больш ніколі. не буду. Прабачце яшчэ раз. Ну, і я пайшоў. Топа, вяртайся! А, ну на што вы мяне дражніце? Чаго назад клічаце? Я і так зразумеў, што за свае паводзіны мне сёння мульціка не бачыць. А вось і не, бо ты ўсё зразумеў. Ага. І ніколі так больш не будзеш. І табе дастаецца самы прыгожы і смачны яблык. І цікавы мультфільм, які ўжо пачынаецца. Ну што, глядзім. Ой, як смачна і як цікава. Як добра, калі сябры на цябе не крыўдзяцца. Ага. Вось такім цудоўным настроем мы адпраўляемся спаць. Але спачатку. Трэба пачысціць зубкі, памыць тварыкі і лапкі. Пацалаваць бацькоў. І бяжым у ложачкі, цікавыя сны глядзець, якія я вам начарую. Добрай ночы, сябры! Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай,